Похваленый Иисус Христос. У ефірі черговий випуск передачі sdb.by News. И мы ее ведущие Елизавета І Кирилл. І сьогодні ми розповідаємо вам про візит у Білорусь генеральної настоятельниці сестер Селезіянок Маті Івон Ренгуа. 27 вересня 2017 года мать Івон упершыню наведала Беларусь. А 1 кастрычніка яна прийняла уділ у відкритті Мінського ораторія. Розпочалося свято со святої імши, на якої присутнічали арцибіскуп з Бельгії Юзеф де Кесель і апостольський нунций у Білорусі Габар Пінтер. А так само шматлікія вернікі, дзеці і моладзь. Пасля святой імшы усе накіраваліся ў араторыі, дзе адбыўся працяг святочнай праграмы. Танцы, гульні, латэрэ з прызамі, конкурс пірагоў і яшчэ шмат чаго цікавага. Cuánta sed que tú saciaste con el agua de esa fuente. Sé de Dios el Padre bueno, Fuente viva de Mornay. На завяршэнне маці Івон звярнулася да прысутных з традыцыйным салезіянскім слоўкам. А таксама навучыла дзяцей некалькім словам на французскай мове. На сёння гэта ўсё. Мы з вами развітваемся і жадаем вам усяго найлепшага. Чакайце новых сюжэтаў, стаўце падабайкі, падпісвайцеся на наш канал і да пабачэння. З Богом! ты учиш нас крочить за Ісусом.